Варняны – другі пасля Астраўца населены пункт Астравецкага раёна. Да таго ж і салідны па ўзросту, больш за 630 гадоў. Сярод яго ўласнікаў кароль Уладыслаў II Ягайла, Стэфан Баторый, Абрамовічы, Снядэцкія. Менавіта Юрый Абрамовіч і пачаў будаўніцтва каменнага касцёла ў Варнянах, спраектаваным і распачатым яго братам Андрэем. Аднак закончыць поўнасцю будаўніцтва яму не ўдалося, ён заўчасна памёр. А ідэю будаўніцтва падхапіла яго жонка Марцыяна Абрамовіч, якая, можна сказаць, стала аўтаркай комплекснай забудовы варнян. Невядома, калі нарадзілася Марцыяна, толькі вядома, што гэта была выдатная паплечніца свайго мужа. У 1769 годзе касцёл у стылі позняга барока быў узведзены поўнасцю і асвечаны ў імя святога Юрыя. Двухчастковая структура нефа-будынка з'яўляецца адметнасцю Астравецкага раёна і сустракаецца даволі рэдка на Беларусі. Але Марцыяна вядома яшчэ і тым, што яна ўнесла важкі плён у гісторыю горадабудаўніцтва Беларусі. Яна ўвасобіла вялікую архітэктурна-планіровачную задуму, якая апярэдзіла свой час на дзесяткі гадоў уперад. Згодна з праектам варнянскага архітэктурнага ансамбля, акрамя касцёла, з абодвух бакоў пад вуглом да яго былі ўзведзены два двухпавярховыя будынкі, крытыя вальмавым дахам. Адзін пад плябанію, другі пад парафіяльны дом. Пабудавала 16 прамавугольных у плане жылых дамоў паабапал плошчы, злучаных паміж сабой каменнымі сценамі з арачнымі праездамі. Фронт вулічнай забудовы замкнулі два будынкі. З аднаго боку мураваны карчма, з другога гасцініцы, першы паверх якой быў каменны, а другі драўляны. На месцы старой сядзібы Абрамовічаў Марцыяна пабудавала новы двухпавярховы палац з флігелямі. Ад іх цягнулася ліпавая алея даўжынёй у 300 метраў і вяла прама да касцёла, перасякаючы рынкавую плошчу. Парк быў спраектаваны ў англійскім стылі. Дыхтоўна збудаваны былі і гаспадарчыя пабудовы: стайня, канюшня, кухня, лядоўня, млын, піларама, спіртзавод і цэлая сістэма ставоў. Адметнасцю вызначалася і месца адпачынку. Крыху пазней на ім паўстала вежа-альтанка, пабудаваная ў неагатычным стылі. Яна, дарэчы, захавалася ў выдатным стане і сёння, як і частка парка, млын, дом аптэкара і плябанія, і, безумоўна, сам касцёл. Вежа-альтанка з дэкаратыўным развадным мастом мае сваю легенду. І сёння выглядае настолькі незвычайна і арыгінальна, што надоўга застаецца ў памяці турыстаў як нешта вельмі асаблівае.